Ці ведаеце вы, што 9 мая доўгі час пасля вайны быў працоўным днём, ніякіх святаў, што дзень яднання народаў Беларусі і Расіі святкуюць збольшага толькі беларусы, што дзень кастрычніцкай рэвалюцыі адзначаецца толькі ў нашай краіне. Глядзіце, дзяржаўныя святы гэта ідэалогія. Ідэалогія гэта палітыка. Акурат праз каляндар святаў у чалавека фармуецца прашыўка на тую ці іншую тэму. Яно замацоўваецца з самага нашага дзяцінства. Калі радавацца, калі сумаваць, калі есці марозіва, а калі можна і водачкі бахнуць. Мы канал «Загляне сонца». Што не так з нашым святочным календаром і чаму там так шмат дзіўнага? Зараз усё раскажам. Перед праглядам хочу нагадаць, беларусы ў Беларусі, на жаль, не могуць нам данаціць, а беларусы за мяжой маюць магчымасць дапамагаць застаўшымся ў краіне людзям атрымліваць беларускі контент. Праз гэта мы прапануем вам рабіць «Загляне сонца» разам. Можна падтрымаць канал праз YouTube, можна заданаціць на Buy Me Coffee. Ёсць яшчэ опцыя стаць сталым спонсорам ці разова заданаціць. Усё гэта залічваецца і дадае плюсікаў у карму. Адпаведна спасылачкі ёсць у апісанні і каментарах. Дзякуй вам вялікі. Погнали глядзець далей. Давайте трошки фармалізму і закону, як яно все адбываецца ў Рэспублікі Беларусь. Зараз дзейнічае указ прэзідэнта ад 26 сакавіка 1998 году аб дзяржаўных святах, святочных днях і памятных датах у Рэспубліцы Беларусь. У 22 годзе прынялі нейкае там дапаўненне, што гэтым усім тыпу ўжо займаецца усе беларускі народны сход. Але гэта не вельмі істотна. Істотна, што расклад па святах не нейкая там старажытная традыцыя. Гэта ўсё прыдумаў не Машэраў, не Шушкевіч, не наш мудры народ, а улада, якая зараз руліць. Паехалі. 23 лютага азначаюць толькі ў Беларусі, Расіі, Таджыкістане і Кыргызстане. Дадайце сюды расійскія шэрыя зоны. Прыднястроўе, Абхазію і Паўднёвую Асетыю. Напэўна, у іншых пастсавецкіх рэспублікаў больш адэкватнае разуменне адцечыства і ягоных абаронцаў. Дзень лічыцца сімвалічным нараджэннем Чырвонай арміі, бо 23 лютага 1918 года бальшавікі адбілі ў немцаў Пскоў. Праўда, ёсць адзін важны нюанс. Уже 25 лютага бальшавікі зноў той Пскоў страцілі. Чаму? Бо на той момант Чырвоная армія гэта проста хаос і трындзец. Не верыце, тады пачытайце Леніна. Неделя 18-24 февраля 1918 года от взятия Двинска до взятия отбитого потом назад Пскова явилась горьким, обидным, тяжелым, но необходимым, полезным, благодетельным уроком. С другой стороны, мучительно позорные сообщения об отказе полков сохранять позиции, об отказе защищать даже Нарвскую линию, о неисполнении приказа уничтожить все и вся при отступлении. Не говорим уже о бегстве, хаосе, безрукости, беспомощности, разгильдяйстве. Короче, день беспомощности и разгильдяйства. Навошта беларусам такое свято? Калі вы ведаеце адказ на гэтае пытанне, напишите, ласка, у каментарах. Дарэчы, што цікава, у тых краях акурат прыблізна ў той час на баку бальшавікоў ваяваў Станіслаў Булах-Балаховіч. Вось, напэўна, адзіная сувязь паміж датай 23 лютага і беларускім кантэкстам. У тым жа годзе Балаховіч паслаў бальшавікоў далёка-далёка і разам са сваім атрадам, это прыблізна 1000 чалавекаў, у тым самым Пскове пайшоў ваяваць ужо супраць чырвоных. Таму чыста сімвалічна датай нараджэння беларускага войска магло быць 2 лістапада. Менавіта тады Булах-Балаховіч прыбыў у Пскоў з атрадам і пачаў антысавецкі свой вырушняк. Далей, 15 сакавіка, дзень Канстытуцыі. Акурат 15 сакавіка 1994 году Верховны Савет тую Канстытуцыю і прыняў. Парадаксальна, што на дзень Канстытуцыі мы не ўбачым у гарадах і вёсках білборды з той самай Канстытуцыі 1994 года. Узнікае слушнае пытанне. Чаму? Бо там на вокладцы першага выдання пагоня нялоўка неяк атрымалася. Ну і, канешне, нідзе не падкрэсліваецца, што Канстытуцыя у нас перапісвалася ў 1995, 96, 2004 і 2022 годах. Акурат праз змену Канстытуцыі у нас забралі пагоню і БЧБ-сцяг, замацавалі дзяржаўны статус расійскай мовы і стратэгічны кірунак на інтэграцыю з той самай Расіі. Урэшце дазволілі прэзідэнту балатавацца бясконцую колькасць разоў. Усе тыя рэферэндумы суправаджаліся пратэстамі беларусаў, што само па сабе сведчыць аб вельмі простых высновах. Змены ў Канстытуцыю не былі кансалідаваным народным рашэннем. Ну, а апошнія змены наогул прайшлі ў 2022 годзе вясной на фоне агрэсіі Расіі
Расіі супраць Украіне. У тым ліку з беларускай тэрыторыі. Карацей, Дзень Канстытуцыі – сапраўднае свята са слязамі на глазах. 2 красавіка – Дзень яднання народаў Беларусі і Расіі. У 1996 годзе, 2 красавіка, Ельцин і Лукашенко падпісалі дакументы пра аб'яднанне, праўда, невядома у ва што аб'яднанне. Ці то ў адну дзяржаву, ці то ў супольнасць, ці то ў саюз. Бо палітыкі і палітолагі дагэтуль разбіраюцца, што ж менавіта паўстала ў выніку, хто галоўны і ў чым гэтае адзінства. Калі ўсё адно застаюцца 2 прэзідэнты, 2 валюты, 2 арміі і далі па спісе. Пры гэтую дату ад пачатку жартавалі, што яна вельмі блізка да 1 красавіка, ну, дзень дурня. А самае цікавае, што Дзень единения і общность судеб народов у Беларусі па разнарадцэ адзначаюць прыблізна ўсе. Ад міністэрстваў да птушкафабрыкаў і вясковых школаў. Там развешваюцца сцягі Расіі і гэтых далей. Усё гэта цемрашайства. У Расіі ж на гэты дзень усім прыблізна насраць. Сярэднестатыстычны расіянін, магчыма, наўрад ці падазрае наогул пра існаванне такога свята. Лішне сказаць, што вся наша гісторыя супярэчыць гэтай самай общнасці судеб. Войны з Масковіяй вяліся 500 гадоў. Паўстанне, разбураны Полацак, скрадзены крыж Ефрафсіне Полацкай, ГУЛАГ, Сталіншчына і гэтак далей. 9 мая, Дзень перамогі, святкуецца, калі што, толькі ў краінах СНД. Расія, Беларусь, Таджикістан, Узбекістан і гэтак далей. Бонусам, як заўжды, Паўднёвая Асетія і Прыднестроўе. Усё. Увесь свет арыентуецца на 8 траўня. Ну і сам фармат і месседж таго дня як бы іншы. Не можам паўтарыць, а ніколі зноў. То бок там месседж пра мір, а тут пра вайну. Ніякага дня перамогі з парадамі і салютамі адразу пасля вайны не існавала. Быў парад перамогі ў чэрвені 1945-го, там, дзе Жукаў ездзіў на сваім белым кані. Ну і ў прынцыпе ўсё. У 46-47 годах гэта быў нерабочы дзень. Далей рабочы. Нават на 10 год перамогі, ну то бок у 1955-м, звыклы рабочы дзень. А вось пампезны культ з салютамі, парадамі, курганамі славы пачаў раскручвацца ўжо пасля 1965 года, толькі пры Брежневе. Тады ж пачалі на кожны юбілей выдаваць адпаведныя медалі. 20 год перамогі, 30 год перамогі, 40 год перамогі. У выніку чаго у ветэранаў і складаліся на грудзях цэлыя іканастасы. Дарэчы, самі ветэраны найчасцей за ўсё насілі калодачкі ці толькі баявыя медалі. 1, 2, 3, але не 25, якіх там панапрыдумывала савецкая ўлада. Залатыя панцыры з медалёў даволі позняя з'ява менавіта брэжнеўскіх і постбрэжнеўскіх часоў. Парады з тэхнікай, ракетамі, танкамі, рэаліі холодной войны, аккурат 70-80-е годы. Каб показать Заходу мускулы, новые виды узброения, перапужаць заходніх дыпламатаў і военных атташе, якіх, безумоўна, запрашалі на Чырвоную плошчу. То бок, увесь гэты рытуальны набор складаўся з тых часоў, як антызаходні і антынатаўскі. І галоўна, як гімн мілітарызму, а зусім не міру. Як зарад на новую вайну. Ну, а зараз мы ведаем, выдатна ведаем і бачым, ува што гэта ўсё пераўтварылася. Ралевыя гульні, штурм Рэйхстага ў Гародні, ваджэнне казы. Ды іншыя не самыя прыемныя моманты. Ну і дарэчы, каб вы разумелі, 9 мая стаіць у пераліку дней воінскай славы Расіі. Разам з Барадзіно і перамогай Александра Невскага над шведамі. То бок, гэта свята пра Расію. Не дзіўна, што па сацыялогіі абсалютная большасць расіян лічыць яго галоўным сваім святам. На другім месцы, дарэчы, ідзе Новы год. А Россотрудничество укладае агромністыя бабкі на значэнне 9 мая за мяжой. Станам на сёння гэта самае расійскае з расійскіх святаў. Іхны ідэалагічны траянскі конь. 3 ліпеня – Дзень незалежнасці Рэспублікі Беларусь або Дзень Рэспублікі. Людзі падзабылі, што ў першай палове 90-х Дзень незалежнасці святкаваўся 27 ліпеня. У дзень, калі ў 1990 годзе была прынята дэкларацыя незалежнасці БССР. На 3 ліпеня дату перабралі ўжо ў 96 годзе. Прычым улады хітра так правялі нават гэты крок праз рэферэндум. У адным пакеце з пытаннямі пра продаж зямлі і смяротнае пакаранне. Чаму менавіта 3 ліпеня? Бо па тыпу гэта вызваленне Менску ад фашыстаў у 44 годзе. Окей, давайте уключым крышку логіку. І пусть у моих поступках не было логікі. Але ўсё адно выглядае дзіўнавата, бо у той же самы час, як вызвалілі Менск, Гродно, Берасце, Ліда, як бы яшчэ жылі пры фашыстах. Ці гэта не Беларусь? Ці як?
Куды, што? Напішыце, калі ласка, ў каментарах. Так ці інакш, у 44-м годзе ў Менску немцаў змяніла не беларуская, а савецкая армія. Не беларуская, а савецкая ўлада. Вярнуліся старыя, добрыя сталінскія парадкі. Ну і, адпаведна, перанос даты Дня незалежнасці з 27 ліпеня на 3 ліпеня. Гэта пра тое, што незалежнасці ў нашым календары стала менш, а савецкасці, на жаль, больш. Ёсць яшчэ адна цікавая падзея, якая мела месца акурат 3 ліпеня у, правда, 1660 годзе. Менавіта тады войска Паўла Сапегі вызвалілі Менск, але не ад немцаў, а ад маскавітаў. Дарэчы, у БСР да вайны адзначалі як галоўнае свята 11 ліпеня. Бо 11 ліпеня 1920 бальшавікі тыпу вызвалілі Менск ад палякаў. Разумееце? То бок, да вайны галоўным экзістэнцыйным ворагам савецкага беларуса был белапаляк. Фільмы, кнігі, агіткі, карціны пісаліся пра барацьбу менавіта з белапалякамі, якіх надзялялі тым самым наборам якасцяў і штампаў, як пасля нямецка-фашысцкага захопніка. Пасля вайны пра гэтае свята тупа забылі. Быў нават такі прыкол. У Гародні, я не ведаю, мясцовыя гарадзенскія, напішыце, калі гэта праўда. Мелася цэлая вуліца імя П. Ліпеня. Ну ок, бывае, нейкі там П. Піліп, магчыма, Ліпень. Можа, рэвалюцыянер які, ці паэт, ну калі ён Ліпень. Але прыкол у тым, што ад пачатку яна называлася 11 ліпеня. Але тая дата даўно ўжо была настолькі нецікавая і непатрэбная, што 11 перарабілася ў П. Так і жылі. 17 верасня, Дзень народнага адзінства. То бок 17 верасня 1939 года доблесная чырвоная армія танкамі заехала ў заходнюю Беларусь. І нібыта вызваліла тых самых беларусаў бедных. Ад грошай вызваліла зямлі, нерухомасці, прыватнай уласнасці, магчымасці ездзіць за мяжу, мець замежную валюту і гэтак далей. Ну ок, 1939 год. Тэма это как бы на асобную серыю. Таму сёння больш пра лёс даты і свята. Пра тое, наколькі і гэта беларуская дата і беларускі контент, давайте пачытаем фрагмент усяго з аднаго верша. Аўтарства нейкай там Маргарыты Алігер. Ён з'явіўся ў праўдзе па свежых слядах і назывался 17 сентября 1939 года. И внезапно время раскололось и подуло свежестью иной. Над землею прокатился голос, теплую, широкую волной. С миром говорила справедливость на великом русском языке. Падаецца тут цалкам зразумела, ці больш стала ў верасні 39 года Беларусі, ці ўсё ж Расіі. У БСР пасля вайны 17 верасня як свята нафиг нікому не усралася, бо кіраваў партызанскі клан з Машэравым і Мазурам, і яны займаліся мемарыялізацыяй сябе, бренду рэспублікі партызанку, ну і адпаведных рэчаў. А 17 верасня дата раённага маштабу. Напрыклад, у 1949 годзе у Гародні адкрылі адноўлены стары мост з міні-барэльефамі. 10 гадоў уз'яднання беларускага народу. Але адлік уз'яднання вёўся не ад верасня 39-го, а ад кастрычніка. А кастрычнік – это дата народнага сходу ў Беластоку, дзе правільныя дэпутаты правільна прагаласавалі за правільнае рашэнне. А рашэнне гэта каб жыць у савецкай краіне. Цікава, што нават курган славы ў Гродні быў закладзены 17 верасня 1968 года як памяць пра усіх змагароў за савецкую ўладу ў рэгіёне. Але гэты пласт памяці выцерся, і ўсе зараз у асноўным думаюць, што курган гэта толькі пра Великую Отечественную вайну. Усе 90-е, нулявыя і 10-е, 17 верасня зноў нафіг нікому не быў патрэбны. І выцягнулі гэты 17 верасня толькі ў 2021 годзе. Ці патрэбна нам усім тлумачыць, чаму так адбылося. Да гэтага ж у нас тыпу былі норм стасункі з Польшай, транспамежнае супрацоўніцтва і ўсе справы. Але пасля 2020 году, лічы, пачалася неабвешчаная вайна. Вось і ўвесь сакрэт гэтага свята, якое спатрэбілася чыста як інструмент, каб драконіць тую Польшчу. 7 лістапада, дзень кастрычніцкай рэвалюцыі. Тут мы малайцы, мы узялі і абагналі усіх. Бо на постсавецкай прасторы Беларусь адзіная краіна, якая адзначае гэты дзень. Таксама, як і ў часы СССР, без усялякіх зменаў. Нават у Расіі, калі вы не ведалі, дату перарабілі на Дзень народнага адзінства 4 лістапада, як памяць пра Мініна і Пажарскага, якія ваявалі з міратворчым кантынгентам Рэчы Паспалітай, ну, які засеў у Крамлі. Ну, а ў нас гэта надалі чырвоны дзень календара і нават дзень вольнай ад працы. Чыста ў тэорыі яшчэ можна было б зразумець, каб святам зрабілі дзень абвяшчэння БССР. Ну ох, калі вы вводзіце сваю дзяржаўнасць менавіта адтуль, дык давайце. Але гэта тупа дзень бальшавіцкага перавароту. У дзяржаве, якая больш за ўсё баіцца перавароту, дзень перавароту, дзяржаўнае свята. Свята логікі. Давайце адаб'емся.
Агулам, калі глянуць на святочны расклад Рэспублікі Беларусь, ён, канешне, шизафрэнічны. Бо побач з днём рэвалюцыі, 1 мая, 23 лютага і 8 сакавіка чыста саўковымі датамі мы бачым Раство, Вялікдзень, Радаўніцу і нават загадкавы дзень памяці 2 лістапада. Калі што, гэта знаёмы ўсім дзяды, дзень памяці продкаў, але продкаў дзяржава прыбрала. Застаўся проста нейкі дзень абстрактнай нейкай памяці. Тыпу дзень барацьбы са склерозам, магчыма. Вот так. Дарэчы, у 90 дзяды былі выходным днём, а пасля ўжо не, бо ўлад змянілася. У нас забылі пра абвяшчэнне незалежнасці Рэспублікі Беларусь 25 жніўня 1991 года. Затое ў календары ёсць загадкавы дзень спажыўца. 5 сакавіка, дарэчы. Калі ведаеце людзей, якія святкуюць дзень спажыўца, ці ёсць ідэі, як яго правільна святкаваць, напішыце, калі ласка, ў каментарах. Не кажучы пра тое, што некаторыя святы проста выглядаюць гратэскна на фоне нашых рэаліяў. Глядзіце. Дзень архівіста ў краіне зачыненых архіваў. Дзень юрыста ў краіне, дзе не да законаў. Дзень дыпламатычнага работніка ў краіне, якая адгарадзілася ад усяго свету. Дзень медыцынскага работніка ў краіне, дзе хутка не застанецца медыкаў. Дзень беларускай навукі ў краіне вычышчаных інстытутаў. Дзень бібліятэкаў у краіне, дзе кожны месяц новыя кнігі і выданні прызнаюцца экстрэмісцкімі. Пра дзень унутраных войскаў ці дзень работнікаў папярэдняга следства дадумайце, калі ласка, самі. Калі глядзіш на расклад дзяржаўных святаў і памятных датаў, складаецца ўражанне абсалютна старыльнае. Тыпу, краіна без гісторыі, культуры, якой, тупа няма чым ганарыцца. А ўсё, што ёсць, злізна з савецкай ці расійскай традыцыі. Святы пустышкі, бо тыпу ж маюць быць нейкія святы. Не ўсё людзям працаваць. Дарэчы, раней было так, што сярод суседзяў у нас выходных дзён, для таго, каб пасвяткаваць нешта, было менш за ўсё. Ёсць пытанне, ці магло і ці можа быць па-іншаму? Кароткі адказ – канешне. У нас шыкоўны расклад нацыянальнага календара, які падкрэслівае менавіта нашу беларускую адметнасць. Глядзіце, 25 сакавіка – дзень абвяшчэння БНР. 26 красавіка – дзень памяці Чарнобыля. Сумная, але памятная і важная дата. 25 жніўня – дзень абвяшчэння незалежнасці Беларусі. 8 верасня – дзень вайсковай славы, перамога пад Воршай. У працяг толькі вайсковай гісторыі. 15 ліпеня – памяць пра Грунвальд. 27 лістапада – дзень герояў, памяць слуцкага збройнага чыну. 2 лістапада тыя самыя дзяды, як дзень памяці сваіх продкаў, сямейны ўзровень і дзень памяці пра рэпрэсаваных, тыя самыя курапаты, куды гадамі хадзілі нашы людзі. Дадамо народны календар, гуканне весны, купаля, тыя самыя дажынкі, але зразумела ў здаровым разуменні гэтага свята. Дарэчы, у нас была цэлая адпаведная серыя, калі ласка, паглядзіць, калі вам бяспечна, калі вы яшчэ не глядзелі. Урэшце, дзень Канстытуцыі, які сапраўды стане святам, калі тая Канстытуцыя пачне працаваць, калі законнасць будзе адноўленая ў нашай краіне. Хацелася б вельмі ў гэта верыць і на гэта спадзявацца. І, канешне, дзень сцяга і герба, толькі нашага сцяга і нашага герба. Дзень сцяга, напрыклад, ёсць у Польшчы, і людзі без аніякага прымуса і разнарадкі проста вешаюць сцягі на сваіх дамах, балконах. Чаму бы не? Дарэчы, 9 мая гэта не толькі пра вайну, бо ў Еўрапейскім Саюзе гэта дзень Европы. То бок, глядзіце, гадавіна дэкларацыі Шумана 9 мая 1950 года, сімвалічная дата старту Еўрапейскага Саюзу. То бок, калі наша краіна стане паўнавартаснай, паўнапраўнай часткай Европы, гэты дзень акурат, як не дзіўна, можа застацца чырвоным днём календара. Што мы тут забылі? Пішыце ў каментарах важныя даты і святы, якія абавязкова маюць быць у календары новай Беларусі. Пачытаем, паспрачаемся. Мне застаецца нагадаць, што мы канал «Загляне сонца». Дзякуй за прагляд, дзякуй за донат. Калі хочаце дапамагчы нашаму праекту Капейчыны, мы маем крыптагаманец, аккаунт на сервісе Buy Me Coffee і кнопку «Супер дзякуй». Супер дзякуй вам за неабыякавасць і падтрымку. І давайце беларусець разам.